і Тумас Вісландер. Мама Му на арэлях. Пераклад Надзеі Кандрусевіч. Стаяў цёплы летні дзень. Зяло сонца, спявалі птушкі. Мухі ляталі туды-сюды ў паветры. Каровы пасвіліся на лузе. Усе, апроч мамы Му. Мама Му цішком збегла, пераскочыла цераз плот, села на ровар і паехала ў бок крумкачынага лесу. На багажніку нешта ляжала. Тук-тук-тук. Мама Му пастукала па дрэве, на якім жыў крумкач, і ціха паклікала: Крумкач! Крумкач высунуўся са свайго дамка і закрычаў на ўвесь лес: Здароў, мама Му! Што ты робіш у лесе? Чаму ты не на лузе, не еш траву, як усе звычайныя каровы? Прашаптала мама Му. Не крычы так, Крумкач! Не хачу, каб гаспадар пачуў. Хлоп, хлоп, хлоп. Крумкач зляцеў з елкі ды прызямліўся на стырно ровара. Мама Му, ты зноў збегла? Запытаўся ён. Дапамажы мне тут з адной справы, калі ласка. Папрасіла мама Му. Крумкач нешта заўважыў. Кар, што гэта ў цябе там на багажніку? Закрычаў ён. Нейкая дошка з вяроўкамі? Гэта арэлі, Крумкач. Патлумачыла мама Му. Не. Запярэчыў Крумкач і рашуча заматляў галавой. Так, арэлі. Спакойна паўтарыла мама Му. Я хачу пагушкацца на арэлях. Разумееш? У мяне тут ёсць доўгія вяроўкі. Яны акурат достануць да ніжніх галін. А ты іх туды прывяжаш. Я? Закрычаў Крумкач. Ушчыкніце мяне за пёркі! Крумкач зляцеў са стырна і пачаў лятаць вакол галавы мамы Му з неверагоднай хуткасцю. Я не прывязваю арэлі для кароў. Ну, калі ласка, сама ж я не прывяжу. Папрасіла мама Му. А ў цябе ёсць крылы, і ты можаш лятаць. А я ніколі не дацягнуся так высока. Мама Му паглядзела на Крумкача вялікімі добрымі вачыма і сказала сваім самым пяшчотным голасам: Дзеці робяць столькі ўсяго вясёлага. Дачка гаспадара распавяла мне, як яна любіць гушкацца на арэлях. Я сказала, што таксама з задавальненнем паспрабавала б. Але яна запярэчыла і сказала, што мяне нічога не атрымаецца, бо ніхто не прымацуе арэлі для каровы. Тады я адказала ёй, што ў мяне ёсць сябар, сапраўдны, добры сябар, які заўсёды дапамагае. Ён ніколі мне не адмаўляе, а завуць яго Крумкач. Я вельмі люблю яго. Крумкач сядзеў ціха і моўчкі глядзеў на маму Му. Потым уздыхнуў. Прывязаць вяроўкі да ніжняй галіны? Які ж ты разумны, Крумкач! Адказала мама Му. Гэта будзе лепш за ўсё. Тады можна будзе гушкацца туды-сюды, і галіны не будуць замінаць. Крумкач узяў вяроўкі ды заляцеў на дрэва. Ён абматаў іх вакол галіны і моцна завязаў. Цудоўна, Крумкач! Сказала мама Му. Зараз я буду гушкацца. Мама Му уладкавалася на арэлях. Села яна добра, але... Крумкач, сказала яна. Арэлі не гушкаюцца. Падпіхні мяне, каб яны разгайдаліся. Падпіхнуць? Абурыўся Крумкач. Мне падпіхнуць карову, якая збіраецца гушкацца? Ушчыкніце мяне за пёркі! Падпіхні сябе сама! Але Му, Крумкач, сказала мама Му.
Немагчыма падпіхнуць сябе саму, калі гушкаешся на арэлях. Мне ўсё адно. адказаў крумкач. Я цябе падпіхваць не буду. Мама Му паматляла хвастом, але нічога не здарылася. Арэлі не гушкаліся. Тады яна паматляла хвастом і падрыгала нагамі. Яна дрыгала нагамі па чарзе, але арэлі ўсё адно не гушкаліся. Мама Му паспрабавала паматляць хвастом ды падрыгаць усімі нагамі і ледзь не звалілася. Мама Му пакруціла рагамі, паматляла хвастом, выцягнула наперад 2 нагі, крыху нахілілася назад і тады... Юху! Юху! Во як гушкаецца карова! Вецер кудлаціў грыўку і шумеў у вушах мамы Му. У страўніку казытала. Хутка твая чарга, Крумка! Закрычала мама Му. Кар! Абурыўся крумкач. Моя чарга? Гушкацца? Ушчыкніце мяне за пёркі. Думаеш, я зусім дурны? Гушкацца? Не, дзякуй вялікі. Крумкачы не гушкаюцца на арэлях. Малыя дзеці гушкаюцца. І каровы! Дадала мама Му і разгайдалася яшчэ мацней. Дрын-дрын! Крумкач пачуў, як штосьці дрынчыць у лесе. Гаспадар! Закрычаў крумкач. Спыняйся, нахіліся, хавайся. Калі ён убачыць, што яго карова сядзіць у лесе ды гушкаецца на арэлях, у яго адымуцца крылы. Але Му! Сказала мама Му. Як мне спыніцца? Яна выцягнула одну нагу наперад, а другую назад. Яна павярнулася і лягла на жывот, але арэлі не спыняліся. Дапамажы мне, Крумкач! Папрасіла яна. Стань перада мной, спыні арэлі! Ты хочаш, каб я стаў перад арэлямі Абурыўся крумкач. і атрымаў каровай па галаве? У мяне адымуцца крылы. Лепш націсні на тормоз. Мама Му уважліва агледзела арэлі. Ведаеш, здаецца, на гэтых арэлях няма тормоза! Сказала яна. Дрын-дрын-дрын. Трактор быў ужо зусім блізка. Калі не можаш затармазіць, скачы, Закрычаў крумкач. скачы! Мама Му заплюшчыла вочы, скочыла і з трэскам прызямлілася ў кустах. Мама Му схавалася за тонкай бярозай. Стань за дрэва. Прасычэў крумкач. Але Му! Сказала мама Му. Я ж ужо за дрэвам. Цікава, што робіць гаспадар у лесе? Здзівіўся крумкач. Ён мусіць быць у кароўніку. Вельмі цікава. Так, што ж ён тут робіць? Спыталася мама Му і вызірнула з-за дрэва. Не выглядвай! Прышыпеў крумкач. Ён цябе заўважыць. Схавай галаву. Інакш гаспадар адразу ж зразумее, што тут карова. Прыгні рогі. Прыгнуць рогі? Але Му, Крумкач! І хопіць матляць хвастом. Я ж спрабую яго схаваць. Кар, ты надта тоўстая, мама Му. Му! Я зусім не тоўстая, Крумкач. Гэта дрэва тонкае. Крумкач асцярожна высунуў галаву. Ён быў вельмі здзіўлены. Нічога не разумею. Прабурчэў ён. А я нічога не бачу. Сказала мама Му. Табе зусім не абавязкова ўсё бачыць. Адказаў крумкач. Бо я ўсё бачу. Гаспадар спыніў трактар. Вось ён ідзе да арэляў. Чухае патыліцу. Глядзіць на дрэва. Вельмі дзіўна. Гэта зусім не дзіўна, Крумкач. Яму проста цікава, адкуль у лесе ўзяліся арэлі. Ён сядае на арэлі. Прашаптаў крумкач. Не смей гушкацца. Стоп, злазь! Гей!
Валі да хаты да сваіх кароў. Чуеш? Прынясі ім сена. Валі, прэч. З мяне на сёння ўжо хопіць. Злазь! Крумкач крыху адсопся. Злазіць. Пракаментаваў ён. Сыходзіць. Пайду прасачу, што ён там робіць. Крумкач кратком пабег за кустамі. Ён туліўся да камянёў, перабягаў ад аднаго дрэва да другога, хаваўся за галінамі. Гаспадар нічога не заўважыў. Ён стаяў ды чухаў патыліцу. Гаспадар завёў трактар і паехаў да хаты. Дрынчанне знікла. Крумкач вярнуўся да мамы Му. Усё! З'ехаў! Сказаў ён. Цудоўна! У нас усё атрымалася. А класна было хавацца, праўда? Запыталася мама Му. Класна? Абурыўся Крумкач. Мяне прымусілі хавацца ў маім уласным лесе. Гаспадар, відаць, паехаў да хаты і хутка пойдзе ў кароўнік. Сказала мама Му. Мне таксама трэба спяшацца. Карр! Закрычаў Крумкач. Глядзі, гаспадар згубіў сваю кепку. Добра. Сказала мама Му. Заўсёды марла апрануць ягоную кепку. Мама Му залезла на ровар. Можа, здымем арэлі? Запыталася яна. Навошта? Здзівіўся Крумкач. Хай сабе вісяць. Можа, хто іншы захоча пагушкацца. Здаецца, ты казаў, што крумкачы не гушкаюцца на арэлях. Не, вядома не, ніколі. Але раптам нейкая іншая карова захоча. Пакуль крумкач. Сказала мама Му і паехала праз крумкачыны лес да хаты. Іншыя каровы ўжо вярнуліся ў кароўнік. Гаспадар пачаў даіць. Мама Му незаўважна прайшла праз дзверы. Зусім не абавязкова увесь час стаяць, жаваць жвачку. І больше нічога не рабіць. Толькі таму, што ты карова. Падумала мама Му.